Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Першая частка. Раздзел 1.5. А што ў цябе ёсць? Нема ні кота, ні сабакі, ні пеўня. Нават павука добрага няма. У пуні адзін вісіць на павуціне. Дык такі худы і дробны, што аж рэбры з-пад скуры відны. Я тыя рэбры мацаў. 8 абмацаў, а 9 дык і зусім няма. А ён пішчыць, брыкаецца. Каб хто чуў, як пасля гэтага рагатала Волечка. Яна ўжо зусім не магла есці. Рагатаў і ён. Можа, з гэтай часіны пачало ў гэтай хаце віць сабе гняздо шчасця. Усю другую палавіну дня і да самых прыцемкаў зноў стукаў цэп на Волечыным таку. Ужо бралася на змярканне, калі яна раптам штосьці ўспомніла, як бы нават з трывогаю нейкаю палезла на гару. А там вяртлявым рухам апынулася на вышках і доўга штосьці выглядала ў сябе над галавою. Нарэшце твар яе стаў такі, як бы яна прыгатавалася сказаць: «Дзякуй табе, Божа!» У самым высокім месцы пад страхой вісеў як бы забыты кавалачак сухой каўбасы. Сокаватым прутам яна яго адарвала ад вешала і неўзабаве прымчалася з ім у пуню. «Слухай, годзе ўжо ляскаць цэпам, ужо змяркаецца. Ведаеш што, бачыш? Это ж я зусім была забыла, што кавалак каўбасы астаўся. На, з'еш. А ты сама? Ты намалаціўся. Не буду есці. Ну, дык я табе на вячэру схаваю». І пайшла. А яму хоць ты плач. Яму так захацелася гэтай каўбасы. Ён жа так даўно не еў нічога такога. Ён аж выглянуў з пуні на двор. А можа, яна гэта паджартавала і стаіць дзе за вуглом з каўбасою. Але дзе там жартаваць? Ёй было не да гэтага. Яна ўжо выходзіла з двара на вуліцу, каб спаткаць і вылучыць з чарады сваю карову. Ён увайшоў у хату. Плечы і рукі яго такі здорава нылі ад цэпа. Ён сеў на лаву і ўбачыў, што на стале ляжыць тая каўбаса. Зірнуўшы ў акно, ці не відно дзе поблізу яе, ён пакруціў каўбасу ў руках, адарваў драбок і паклаў у рот. Што ж гэта ён робіць? Яна заўважыць і брыдка будзе перад ёю. Збянтэжана азіраючыся, ён раптам убачыў на стале тое нямецкае золата. Каб ён быў згарэў, намучыўся я з гэтым немцам, і бацьку якраз схаваў. Цяжкі боль здушыў яму грудзі. Ён выйшаў на двор. Пачынаўся дробны дождж. Мусіць, на ўсю ноч. Ён пайшоў класці на ноч коням апошняе сена. Волечка ўвагнала ў двор карову і пайшла ў хату па дайніцу. Каўбаса ляжала на стале. Волечка адламала драбок ад каўбасы і паклала ў рот. Якая асалода жаваць каўбасу! Як даўно яна не ела смачнай яды. А што, калі ён заўважыць, што яна ела каўбасу? Гэта ж яму абяцанае. Да таго ж ён увесь дзень малаціў, а яна так сабе круцілася каля хаты. Як злоўлены злодзей, яна шпарка паклала каўбасу і пайшла даіць карову. Ён стаў збоку і глядзеў, як яна працуе. А хто ж табе на жыта ўзараў? Я сама. Ён і не падумаў пра гэта. Якая яна маладзец. Ворыва ж у яго ўяўленні заўсёды звязвалася з вобразам здаровага мужчыны. Калі яны прыйшлі ў хату і запалілі агонь,
Ніхто з іх не хацеў есці каўбасы. Ты малаціў цэлы дзень, а ты арала, можа, цэлы месяц. Каўбаса так і асталася на стале. І толькі назаўтра зранку яны з'елі яе ўдваіх, кусаючы, згаварыўшыся, многа хлеба і мала каўбасы, каб надалей расцягнуць прыемнасць. 3 дні ліў дождж. Кастусь толькі і займаўся тым, што зранку малаціў, а адвячоркамі ўкошваў травы коням на ноч. На 4-й дзень падзьмуў вецер, і шэрыя засцілы восеннага неба падняліся ўгару. Уночы зыркаў зышлі зоры і пачаліся дні з ціхім сонцам і жаўталісцем на дрэвах і пад дрэвамі. Можа, я рассеяў жыта і не вельмі мерна, але затое добра забаранаваў. Зерне ў зямлі, то яно ўзыдзе. Так думаў ён. І на душы ў яго было лёгка. Ён жа скончыў такую важную работу. А цяпер ужо хутка, можа, прыйдзецца і ехаць куды-небудзь. Ён узяўся адпасваць у дарогу свайго коня. Ён важдаўся з параю коней і днямі і начамі. То карміў іх, то пасвіў. Нарэшце зноў прыйшла шчаслівая часіна. Волечка сказала яму: «Можа, ты мне паможаш на зіму дроў навазіць?» Трэба думаць, што яна адчувала яго смутак перад невядомасцю будучыні. Часамі яе агортаў одум. Яна думала пра яго і шкадавала яго. Можа, гэта ўжо фармавалася жаночая душа, у якой многа месца для чужой бяды. Ёй было вялікай радасцю бачыць, як ён шчасліва ажывіўся і ухапіўся за прычыну яшчэ тут астацца. Яна ўжо разумела яго навылёт. І гэта пачалося куды раней, чым ён пачаў угадваць яе думкі і патрэбы. Кожны дзень яны пачалі ездзіць у лес. І так засталі іх ужо добрыя прымаразкі. Рэчка з берагоў пачала прымярзаць. Вада ў ёй стала чыстая, і на сонцы дно прасвечвала ў ёй усюды. Гэта былі дні апошняга смутку Кастуся Лукашевіча. Раней смутак з'яўляўся ў яго парывамі. Цяпер ужо час прайшоў, востры боль душы прытупіўся. Час лячыў душу. Смутак аб бацьку, аб родным кутку, аб усім тым, што страцілася і што ўжо вярнуць было цяжка, і на гэта надзей не было. Смутак аб гэтым ападаў і зменшваўся, і аставаўся без выбухаў і болю. Ужо з'яўляліся ў душы першыя адзнакі таго, што ўжо тут, на гэтым месцы, душа знойдзе радасць быць у сваёй радасці. Ясныя былі дні, і марозлівыя, і, як заўсёды ў тую восень, ціхія. Цішыня і спрыяла ўраўнаважанню яго душы. Гэта была мясцовасць, дзе як бы сышлося ўсё, да чаго ён прывыкаў некалі ў маленстве. На даляглядах сінелі лясы. Вялікія дрэвы раслі пры дарогах, і чым вышэй яны ішлі ў неба, тым неба здавалася вышэйшым. Мерзла і нікла трава, але над вадой яна стаяла зялёная і тырчала з прыбярэжнага лёду. З дзікіх ігруш на межах і выганах ляцела ў вецер счарнелае лісце. Камень пры дарозе абростаў імхом. Уночы абзываўся воўк у пушчы. На вялікую разлегласць грукацелі колы памерзлай зямлі. Кожны дзень на ўсходзе і захадзе неба доўга палала ясным хараством, і не было той ночы, каб зырка не свяцілі зоры. Гэтымі начамі Кастусь не спаў моцна і глыбока, як гэта бывала з ім раней. Не нуда і не смутак ужо,
а руплівая ўзбуджанасць падкрадалася да яго ў гэтыя ночы. Ён паднімаў галаву і прыпадаў тварам да шыбы. Яшчэ далёка было да світання. Увосень ночы доўгія. Так па некалькі разоў на ноч ён выходзіў слухаць, ці ядуць коні. Але найбольш еў адзін конь – яго. Волечын жа быў зусім стары. З'едзенымі зубамі ён склычваў сена ў мокрыя камякі і, утаміўшыся, стаяў над ім. Кастусь падкладаў яму свежага сена і ішоў дасыпаць ночы, каб аднак жа яшчэ ўстаць некалькі разоў. Душа яго чула, і вочы бачылі, што стаіць хараство зорнай ночы, і восень позняя пагодная. Але аднак жа цяпер ужо сталасць заклапочанага чалавека панавала над усім у яго душы. І гэта было яго шчасце, бо ён не аддаваўся голым пачуццям, а паўнаце жыцця, якое яно ёсць. І гэта ратавала яго ад хваравітых парываў, якія навек могуць сапсаваць маладую натуру. Шчаслівасць укрывала ад гэтага і Волечку. Цэлымі начамі яна ціха і глыбока спала і ўставала тады, калі пачынала цадзіцца світанне. Пры лучыне абое яны рыхтаваліся, як толькі развіднее выехаць у лес. Дровы вазілі на кастусёвым кані. Волечын ніяк не правіўся, яшчэ больш худнеў. Волечка раз была сказала: «Яшчэ тата казаў, што трэба перамяніць каня». «Я табе яго перамяню», – адказаў ён ёй на гэта, і яна не прыняла яго адказу за пустыя словы. Незаўважна ні для кога з іх яна пачынала адчуваць у ім нейкі для сябе аўтарытэт. Дзень за днём, і куткі Волечынага двара былі ўжо завалены галлём і тонкім сухастоем. Ужо на зіму даволі будзе апалу. Але што гэта за дровы? Калі везлі з лесу апошні воз, Кастусь нагледзеў у гушчэрні у баку ад дарогі добрую хваёвую сухастоіну. «Я яе ўночы спілую і за 2 ночы перавязу. Вось гэта дык будуць дровы. На самыя маразы і хлеб пячы. А з самага камля пастаўлю шулы ў браму, а то двор не зачыняецца. Як жа яе спілаваць, а ляснік звон пачуе?» «Не пачуе. Трэба вышэй пілы, камель шчыльна абкруціць кажухом і цесна перавязаць, а тады пілаваць. І ніякага звону не будзе. Толькі кажуха няма». «А вон жа!» – ускінула яна ўгару плячыма. Яна была ў старым, на яе велікаватым кажушку. Толькі хіба, можа, ён малы будзе? Якраз добра. Яна ацаніла яго руплівасць. У гэтыя часы свайго жыцця, калі яна многа думала пра бацьку, яна была абыякавая да шулаў і да продажу старога коня. Але ёй было шчасце мець каля сябе такога блізкага, ужо і аўтарытэтнага Кастуся Лукашевіча. Усё, што ён не скажа, ўсё добра. З якой ахвотай яна будзе пілаваць зіму ночы гэтае сухое дрэва? Гэтая гаворка зноў зрабіла іх як бы нейкімі змоўшчыкамі. Яна сядзела на версе воза, а ён ішоў збоку і павярнуў коня на кругавую дарогу. «Зробім круг, але паглядзімо, як узышло жыта», – сказаў ён. Ён хітрыў перад ёю. Ужо разоў некалькі ён хадзіў глядзець жыта, а цяпер таму і павёз сюды Волечку, што яно ўзышло добра. Як сявец ён вытрымаў экзамен як найлепш. Волечка саскочыла з воза і стала над сваім палеткам. Густа і роўна стаяла над прымерзлай зямлёй рунь. Кастусь жа падкінуў каню сена, каб Волечка не спяшалася і як трэба ўгледзелася ў яго работу.
У яго быў такі выгляд, як бы гэта ён сам выдумаў на свеце, што раней сеюць, а пасля пасеянае ўзыходзіць. Волечка змерзла стоячы. Раней у іх былі думкі задавалення аб тым, што двор завален дрывамі. Пасля некалькі дзён думалася аб добра пасеяным жыце. А пасля надышла чарга той сухой хвоі. Так і праходзілі ў іх дні. Ноч, калі трэба было ехаць спілоўваць хвою, выбрала яна. Ён сумысля маўчаў. Ён такі пабойваўся гэтай, выдуманай ім самім справы. Хаця каб не здарылася якой-небудзь злой прыгоды. Якой радасцю ўстрапянулася яго сэрца, калі з самага вечара яна сказала яму: «Узняўся вецер, у лесе будзе шумець і трашчаць. Пілу цяжэй чуць будзе. Ці не паехаць сёння?»